Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, як звычайна нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Паводле інфармацыі тэлеграм-канала Папаратар, у дачыненні да Владзіміра Чудзянцова распачалі новую крымінальную справу паводле 167 артыкула «Гвалтоўныя дзеянні сексуальнага характару у дачыненні да непаўнагадовага». Адметна тое, што справу гэтую распачалі на падставе паведамлення ў СМІ. Ці часта следчыя распачынаюць крымінальныя справы паводле матэрыялаў у СМІ і чым гэтая сітуацыя адметная, і чым можа быць ввогуле небяспечны гэты так званы кейс Чудзянцова, калі глядзець гэта з палітычнага пункту гледжання. Мы сёння і абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Добрый дзень, Андрей. Дзень добры, Зміцер. Ну, сапраўды, апошні час больш увагі прыцягнулі ўсе гэтыя акцыі антыінтэграцыйныя, ну і больш нават не самі акцыі, колькі рэакцыя ўладаў на гэтыя акцыі. Усе астатнія падзеі крыху так у цень адышлі. Тым не менш, як я ўжо сказаў, і ты адзначаў у сваім допісе на старонцы аналітычнага праекту вашага, этот справа Владзіміра Чудзянцова, затрыманага нібыта за перавозку там наркотыкаў, яна атрымала працяг паводле паведамлення ў СМІ. А што тут такога незвычайнага? Ввогуле ж, здаецца, гэта прапісана там у іх нейкіх там заканадаўчых актах там ці ва ўнутраных актах, што павінны яны рэагаваць, правяраць нейкія паведамленні ў СМІ. Не, ну тэарэтычна тут нічога незвычайнага няма, таму што сапраўды, калі ёсць нейкае паведамленне аб дзеяннях, якія могуць месціць склад злачынства, то трэба неяк рэагаваць, праводзіць праверку і ўжо па выніках праверкі прымаць канчатковае рашэнне або ўзбуджэнне крымінальнай справе, альбо ў адмове. Але ў дадзеным выпадку тут хутчэй варта глядзець на сітуацыю ў комплексе. Я хочу нагадаць, што гэта, ну, па-першае, гэта не першы, скажем так, педафільскі скандал за апошні год, ці нават за апошнія паўгады, які ёсць у Беларусі такой публічны. Я хочу згадаць справу Александра Бурыкіна, так званага бацюшкі са свастыкай, у адносінах якога таксама, наколькі вядома, была ўзбуджана крымінальная справа по таму самаму артыкулу, адзінае, што па трэцяй частцы, а не па другой. І зноў-такі незразумела далейшы лёс гэтай справы. А што тычыцца непасрэдна Чудзянцова, то тут пытанне хутчэй, чаму зараз выплылі менавіта вось гэтай звесткі. Ну, зноў-такі мы не можам судзіць, наколькі яны адпавядаюць рэчаіснасці, наколькі яны праўдзівыя, але ёсць такое падазрэнне, што асноўная задача гэтай вось другой крымінальнай справы па педафільскаму, ну, умоўна кажучы, педафільскаму артыкулу, гэта скрыць праблемы, якія звязаны з базай доказаў адносна першапачатковай справы аб нелегальным абароце наркотычных рэчываў, якім першапачаткова быў абвінавачаны Чудзянцоў. Андрей, але давай перш чым мы далей паглыбімся, я б хацеў яшчэ да гэтага матэрыяла, з якога ўсё і пачалося. Ну, здавалася б, матэрыял. Звычайная праца журналіста, да яго там у рэдакцыю звярнуўся, там патэлефанаваў ці якім іншым чынам чалавек, далі інфармацыю. Але наколькі я зразумеў з допісу вашага на старонцы Беларусь Security Blog, ёсць пытанні да гэтага артыкулу, ну, ці прынамсі да чалавека, які звярнуўся да журналістаў з жаданнем расказаць сваю гісторыю. Тут ёсць пытанне да сітуацыі ўвогуле, таму што першапачаткова, ў прынцыпе, калі яшчэ Чудзянцова затрымалі, вельмі хутка стала з'яўляцца інфармацыя такая, што, маўляў, ён раней трапляў поле зроку праваахоўных органаў, там амаль што была крымінальная справа у адносінах да яго. У 2016 годзе друкаваліся вытрымкі нейкія, якія прэзентаваліся як вытрымкі з крымінальнай справы, дзе таксама былі абвінавачванні вось гэтых гвалтоўных дзеяннях сексуальнага характару. Але пытанне ў тым, што зноў-такі час
ізноў-такі эмацыйная падача матэрыялу, таму што можа быць так сапраўды па журналісцкіх канонах і варта падаваць такія тэксты, то бок шмат такіх падрабязнасцяў, асноўны ўціск на асобу пацярпелага, які знаходзіўся ў безабаронным стане, і вось такая пачвара, гэты чалавек скарыстаўся безабаронным станам, і гэтак далей. Я просто праводжу насамрэч паралелі з тым інтэрв'ю, якое было летам з дачкой вось гэтага святара Бурыкінага Александра. Там таксама была такая самая падача матэрыяла. То бок зноў-такі я не гатовы казаць, я не журналіст, можа быць, так і варта такія матэрыялы падаваць. Але з улікам агульнай канвы ўзнікае проста пытанне, ці не ёсць гэта спроба мэтанакіраваная стыгматызацыя нейкага чалавека ці нейкай групы людзей, якія яго падтрымліваюць дзеля таго, каб потым вырашыць пытанні іншага не юрыдычнага характару. Ну, глядзі, ўсё ж такі, калі б вот раптам, хай сабе і журналіста, але які там не быў там недзе там да гэтага у нейкіх скандалах там ці гучных справах задзейнічана, і ўсё гэта раптам усплывае, то б мы разважалі, што раптам. Але Чудзенцоў, ну, скажем так, фігура... Амбивалентная. Да, скажем так. Мягко кажучи. Хитрое слово такое, амбивалентное. И уже были скандалы з яго удзелам, уже была увага да яго, уже нешта там журналисты нейкую збіралі інфармацыю про тое, што гэта за чалавек такі вот, які у той ці іншай сітуацыі задзейнічаны, і можа быць проста, так сказать, нагара выдалі інфармацыю, якая да таго часу не была скарыстаная ці патрэбная там ці як. Ну не зусім так, таму што калі мы паглядзім, напрыклад, вяртаючы зноў-такі да кейса Чудзенцова, калі мы паглядзім сітуацыю з гэтым інтэрв'ю, то там прадгісторыя была такая, што маўляў, калі вось узнялася хваля, назовем я так, грамадскай салідарнасці з Чудзенцовым, калі яму пачалі збіраць грошы на аплату паслугаў адвакату, то ўзнікла таксама і дыскусія адносна ягонай асобы, таму што, скажем, жыццёвы і творчы шлях у яго вельмі такі неадназначны насамрэч. І, маўляў, падчас адной з гэтых дыскусій з'явіўся чалавек у нейкім інтэрнэт-чаце, які пачаў сцвярджаць, што вось ён ёсць ахвяра нейкіх гвалтоўных дзеянняў сексуальнага характара з боку Чудзенцова, і на гэтага чалавека вельмі хутка выйшаў журналіст, зрабіў яго інтэрв'ю і гэтак далей. Але зноў-такі пытанне. Гаворка ідзе аб падзеях, якія былі даволі працяглы час, там 15-16 гадоў таму. То бок чалавек, у якога бралі інтэрв'ю, нават не мог узгадаць, у якім узросце яго згвалціў Чудзенцоў. Гэта з'явілася менавіта на тле непрыймання значнай часткай грамадства падставаў, па якіх Чудзенцоў быў затрыманы, і была ўзбуджана вось гэтая першая крымінальная справа, то бок скажем так, існуе думка аб тым, што яго ўсё ж таки затрымалі з-за ягонага ўдзелу у контрпрапагандзе ці прапагандзе асабіста супраць Александра Лукашэнкі, выгатаўлення нейкіх прапагандысцкіх матэрыялаў. То бок, што гэта фактар палітычнай помсты, а не нейкі юрыдычны чыннік. Таму ў дадзеным выпадку все гэтыя падзеі ўсё ж таки варта разглядаць як такое звяно аднаго ланцужка. Таму што зноў-такі затрымліваецца Чудзенцоў, узнімаецца нейкая хваля салідарнасці з ім, пачынаецца ўкіды, што не ўсё з ім так проста, і відавочна, калі сапраўды ў 16 годзе адносна яго мела месца нейкае разбіральніцтва праваахоўных органаў, узнікае пытанне, а як гэтыя матэрыялы трапілі ў публічную прастору, таму што ёсць, скажем так, меры по абароне такой інфармацыі, не ўсім яны даступныя. Ну і потым мы на выхадзе атрымоўваем гэтае інтэрв'ю з нейкім ананімам, які сцвярджае, што вось ён быў згвалчаны Чудзенцовым, і рэакцыя праваахоўных органаў у выглядзе ўжо новай крымінальнай справы, якая была заведзена, і гэта афіцыйна пацверджана. То бок, агульная канва вельмі складаная і вельмі неадназначная, і зноў-такі я нахожу вельмі шмат паралеляў са справай Бурыкіна. Вельмі шмат паралеляў. І гэта напружвае, таму што у мяне асабіста складваецца такое адчуванне, што проста адпрацоўваецца механізм,
адносна новы механізм, які можа быць выкарыстаны у адносінах да найбольш актыўных апанентах рэжыму, калі спачатку узбуджаецца крымінальная справа па нейкім агульнакрымінальным артыкуле, потым зноў-такі з'яўляецца вось такія рэчы, звязаныя з дыскрэдытацыяй чалавека, таму што гвалт у адносінах да непаўнагадовага это абсалютна непрымальна ні ў якім разе і нічым не можа быць патлумачана і гэтак далей. Для людзей гэта непрымальна, гэта абсалютна дыскрэдытуючыя матэрыялы. І з іншага боку ёсць юрыдычнае наступства, таму што як я пісаў, згодна з дзеючым заканадаўствам, гэтая катэгорыя злачынстваў, суд мае права разгледзець іх у закрытым судовым паседжанні. А з улікам таго, што звычайна ўсе крымінальныя справы аб'ядноўваюцца ў адной вытворчасці, гэта значыць, што і справа па наркотыках яна будзе разгледжана ў закрытым судовым паседжанні. Мы не даведаемся ні якія там доказы былі, ні наколькі яны абгрунтаваны, ні пазіцыю самого Чудзінцова, то гэта ўсё будзе за закрытымі дзвярыма. Вельмі зручна для ўладаў, вельмі зручна. Тут першае пытанне, ўсё ж таки ты схіляешься да думкі, што не будем там, скажем, разважаць на тэму, што журналісты працуюць там ці там адпрацоўваюць нейкія там схемы там ці супрацоўнічаюць разам з праваахоўнымі органамі, ці можа быць пра тое, што праваахоўнікі нейкім чынам хітрым чынам выкарыстоўваюць журналістаў, каб скіраваць усю хаду гэтага працэса у тым накірунку, у якім ім патрэбна. А тут пытанне не ў праваахоўніках нават і не ў журналістах, тут пытанне ў тым, што вельмі верагодна мы з'яўляемся сведкамі стварэння ці мадыфікацыі існуючай рэпрэсіўнай сістэмы ў Беларусі ў адносінах да незгодных, пакуль яна адпрацоўваецца, скажем так, на людзях, чыя рэпутацыя і чый грамадскі аўтарытэт ці грамадская вага, яна такая, соў-соў, так? То бок гэта людзі, якія, у прынцыпе, як я сказаў, маюць тую рэпутацыю, якую маюць, вельмі супярэчлівыя, у якіх там не ўсё добра з мінулым, далёка не ідэальна і гэтак далей. Але няма ніякай гарантыі, што калі гэты механізм будзе адпрацаваны, больш-менш будзе прызнаны працоўным, а я не бачу, чаму ён не можа быць прызнаны працоўным, ён не пачне выкарыстоўвацца больш шырока і ў адносінах ужо да людзей, якія, ў прынцыпе, па нейкіх чынніках вельмі надаелі ўладам. Таму што, ведаеш, у крымінальным праве ёсць такое разуменне ці такое вызначэнне паўторнасці і сістэматычнасці. 2 разы гэта паўторнасць, а зараз мы бачым, як мне падаецца, ўжо 2 разы, то бок паўторнасць, на прыкладзе справы Чудзінцова, а вось ужо 3-й раз гэта будзе сістэма. І зараз вельмі важна будзе сачыць за гэтым працэсам і асабліва за тым, ці будзе судовае паседжанне ў адкрытым фармаце праводзіцца ці ў закрытым. Атрымліваецца так, што чалавека затрымалі нібыта за наркотыкі, у грамадства ўзнікла сумневы вялікія, што гэтае парушэнне было альбо там, што можа быць яму падкінулі гэтыя наркотыкі, і тут пачынаюць адпрацоўвацца ці дадавацца новыя элементы. І ў дадзеным выпадку я так разумею, што самая галоўная прычына для ўзнікнення тых падазрэнняў то, што абвінавачвае у нейкіх там гвалтоўных дзеяннях сексуальнага характара Чудзінцова ананім. Так, пытанне ў тым, што гэта робіць ананім, і пытанне ў тым, што гэты ананім ужо паўнагадовы. Давайте паглядзім, як гэтыя працэсы праводзяцца, напрыклад, за мяжой. Мы памятаем вялікую колькасць абвінавачванняў каталіцкіх святароў, нейкіх гвалтоўных дзеянняў і так далей. То бок, калі гэта непаўнагадовы, калі гэта тычыцца непаўнагадовай асобы, непаўнагадовай на момант судовага паседжання, судовага разбіральніцтва ці следства, то ад ягонай асобы выступае нейкі прадстаўнік, ці юрыдычны, ці выглядзе бацькоў, апекуновых і так далей. Калі гэта ўжо паўнагадовая асоба, то яна выступае адкрыта і сама. Тут ёсць такая спецыфіка, у прынцыпе, з вось гэтымі сексуальнымі злачынствамі. Калі па практыкі, скажем так, агулам дзейнічае прынцып прэзумпцыі невінаватасці, то бок чалавек не вінаваты да тых часоў, пакуль ягоная віна не даказана ў судзе,
то ў дадзеным выпадку дзейнічае якраз такі прэзумпцыя вінаватасці. Чалавек, якога абвінавачваюць у гвалтоўных дзеяннях сексуальнага характару, тым больш у дачыненні да непаўнагадовых, гэта ён павінен давесці, што ён невіновны. І вось гэта вельмі такая, гэта не прапісана ў законе, але гэта, скажем так, такая юрыдычная звычай, юрыдычная практыка. І гэта вельмі тонкая мяжа, вельмі тонкая. І ўсё ж такі, што апроч таго, што можа быць вот гэты артыкул па дзеянні сексуальнага характару раптоўна ўзнікае другі раз, вот як ты кажаш, спачатку у сітуацыі з гэтым бацюшкай са свастыкай, як кажуць, зараз у сітуацыі з Чудзенцовым, што схіляе цябе, ну апроч этого вот паўтора, так бы мовіць, да думкі, што адпрацоўваецца новы метад уздзеяння на, як это тут назваць правильно, можа быць там тых, хто там выступае супраць існуючага рэжыму, ці можа быць проста тых, хто там нечым не падабаецца камусьці ва ўладзе. Ну, тут ёсць некалькі момантаў, некалькі паралеляў, на якія варта звярнуць увагу. Першае, гэта тое, што і Бурыкін, і Чудзенцоў, яны прадстаўлялі нейкую супольнасць. У першым выпадку гэта такая прафесійная, ну, можа быць, прафесійна-сацыяльная група, то бок гэта мясцовая філія РПЦ, то бок прадстаўніцтва арганізацыі, якая мае свой цэнтр на тэрыторыі краіны, з якой у нас не вельмі добрыя зараз палітычныя стасункі, так? І як паказалі украінскія падзеі, фактар вось гэтай царкоўнай пазіцыі ва ўнутрыпалітычных працэсах, ён вельмі часта можа ствараць сур'ёзныя праблемы. І з улікам таго, што ў прынцыпе праблема ў беларуска-расійскіх адносінах яны маюць даволі працяглую гісторыю, цалкам магчыма, што узнікла ідэя, ну, скажем так, паказаць, хто ў доме гаспадар, і на прыкладзе канкрэтнага святара паказаць, што ў прынцыпе ёсць рычагі ўплыву, і рычагі ўплыву вельмі сур'ёзныя. А другі момант, ну, Чудзенцоў, адпаведна, ён прэзентаваў сабе, ці прынамсі апошні час, ён удзельнічаў у нейкай медыйнай кампаніі, нехта, як правильно гэта чытаецца, пішацца, па, скажем, контрпрапагандзе супраць беларускага рэжыму. А другі момант – гэта салідарнасць людзей, прадстаўнікоў нейкай супольнасці, якія падтрымлівалі вось канкрэтна фігурантаў. То бок той же самы Бурыкін, ён, можна сказаць, што ён атрымаў падтрымку ад царквы. Наколькі вядома, ён да гэтага часу не пазбаўлены сану. А што зноў-такі вернікі падтрымлівалі ягоную сям'ю фінансава, тут мы назіраем у адносінах з Чудзенцовым падтрымку такого матэрыяльнага характару, то бок аплата паслугаў адвакату, проста непрыманне нейкіх довадаў улада ў гэтым плане. Трэці момант – гэта вельмі моцны ціск менавіта на эмоцыі, то бок і першае і другое інтэрв'ю, як я ўжо сказаў, яно, ў прынцыпе, мела вельмі моцны эмацыйны складнік. То бок там былі апісаныя падзеі, якія не пацвердзіць, не аправергнуць немагчыма, проста за даўнасцю падзеяў і адсутнасцю альбо нейкіх матэрыяльных сведчанняў, альбо непасрэдных сведак. Але ёсць менавіта моцны складнік, дзякуючы асобе пацярпелай ад гэтых дзеянняў. То бок і там, і ў першым, і ў другім выпадку гэта непаўнагадовы, які знаходзіўся ў залежным становішчы, якому не было каму аказаць падтрымку. То бок занадта шмат супадзенняў. Якія, ў прынцыпе, для мяне выглядаюць як нейкая схема. Безумоўна, яна вельмі гнуткая, гэта не значыць, што гэта вось такі план раз, два, тры і паехалі. То бок ёсць таксама і адрозненне. То бок, напрыклад, па Бурыкіну першапачаткова была ўзбуджана крымінальная справа, потым з'явілася інтэрв'ю, але з'явілася фактычна імгненна ўжо на 4-й дзень. І зноў-такі пытанне па юрыдычным абгрунтаванасці гэтых абвінавачванняў, чаго там больш, фактуры ці палітыкі. Таму што хачу згадаць, што у лістападзе Бурыкін быў вызвалены пасля адбывання пакаранняў па першаму прысуду за захоўванне зброі агнястрэльнай, і ён спакойна з'ехаў у Расію, на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі, пры тым, што ў адносінах яго, як паведамляецца, была ўжо заведзена крымінальная справа за здзяйсненне цяжкага злачынства, у якой ён быў падазраваны. І яна была заведзена больш як 4 месяцы.
То бок за 4 месяцы ему не было предъявлено ані абвінавачванне, не адабраная мера стрыма, не выбраная мера стрымання, нават наколькі вядома, не адабранае абязательства ялкі. Незразумела, дзе зараз гэтая справа, які юрыдычны лёс, ці пойдзе яна ў суд, ці нема, ці што гэта. Тым больш у нас уже быў такі выпадак, калі крымінальныя справы быццам былі, быццам не было. 2017 год, справа Белага легіёну, прарыў Александровка, Новоалександровка, гэты памежны пераход на украінскай мяжы, калі нейкі джип штурмаваў мяжу, яго са стралянінай спынілі, нейкіх людзей ці затрымалі, ці не затрымалі, нейкую зброю ці знайшлі, ці не знайшлі, і потым пшык, і нічога няма. Ну, у дадзеным выпадку ўсё ж таки, калі згадваць справу Быстрыкіна, таго ж самага, там прынамсі Бурыкіна, да. Быстрыкін, да. Гэта крыху з іншай краіны. Тым не менш, ўсё ж таки, там была канкрэтны чалавек, дачка, якая не хавала свайго ні імя, ні твару, і фоты былі, і ўсё. Тут нейкі ананім, і меня, конечно, так твой такі чорны гумар крыху так парадаваў, але радаснага тут мала, калі ты сказаў, што вот калі ўлада возьме за практыку такі метад дзеяння, то у якасці такого пацярпелага, згвалтаванага можа выступаць адзін і той жа чалавек у кожным новым выпадку. Гэта вот цынізм, але наколькі можна такого цынізма ад нашых праваахоўных органаў чакаць? Складана сказаць, таму што сітуацыя вельмі нервовая, і на мой погляд, чаму ў прынцыпе ўзнікла вось гэтае пытанне па задзейнічанню такой цяжкой артылерыі, чаму нельга было б, напрыклад, абмежавацца такімі традыцыйнымі адпрацаванымі рэпрэсіўнымі захадамі. Фактар Расіі, фактар прэзідэнцкіх выбараў, якія адбудуцца ўжо ў бягучым годзе, незразумелая сітуацыя з тым, як сабе будзе паводзіць Крэмль, гэтак далей, таму адпрацоўваюцца все механізмы, каб вельмі хутка, вельмі жорстка рэагаваць на любую знешнюю, на любую ўнутранюю пагрозу, якой у нас звычайна нашы ўлады схільны бачыць і нейкую знешнюю руку. Таму ў дадзеным выпадку зноў-такі я прытрымліваюся той думкі, што пакуль мы назіраем адпрацоўку сістэмы. Ці будзе гэтая сістэма запушчана ці не, пакажа час. Але на сённяшні дзень можна сказаць, што з юрыдычнага, практычнага і тэхнічнага боку гэта сістэма, яна цалкам працаздольная. Іншая справа, што ўзнікае пытанне з тым, як гэта ўспрымаецца грамадствам. Атрымліваецца такая сітуацыя, што вось нават вот мы, там, я ці вы едзеце куды-небудзь, вот, нават можна не за мяжу, а просто ў іншы горад, вас спыняе там машына ДАІ, да прыкладу, нечакана вас затрымліваюць і паведамляюць, што затрымалі за наркотыкі, што это за наркотыкі, не паказваюць нікому нічога і гэтак далей. Усе пачынаюць сумнявацца, говорят, ну як же ж так, Андрэй же ж ніколі не ўжываў наркотыкаў, якія наркотыкі. Ці зміцер, чаму адразу Андрэй? Ну хорошо, ці зміцер. Ніколі не сидзеў на ігле, чаму ў яго там аказаліся типа там 3 шпрыца напоўненыя невядома чым. Можа гандляваў. Да, можа гандляваў, можа яшчэ што, ну за ім ніколі такога не было, грамадскасць пачынае сумнявацца, і тут раптам всплывае, што 20 гадоў таму мы там згвалтавалі адзін аднаго і невядома што. Вот, то есть такая схема атрымліваецца. Ну схема у прынцыпе атрымліваецца пакуль што такая, так гэта выглядае адносна таго, што у некага нешта знаходзяць. Ну давайте узгадаем справу Аўтуховіча. Там таксама былі вельмі дзіўныя сітуацыі, звязаныя з тым, што нейкая зброя, там нейкі гранатамёт, ці быў, ці не быў, і так далей. Зноў-такі пытанне з тым жа Белым легіёнам, дзе быў знойдзены нейкі аўтамат, ці не знойдзены, ці з патронамі, ці без, а колькі тых патронаў было, і гэтак далей. То бок гэта ўжо механізм, які працуе, які выкарыстоўваюцца не масава, але ім ужо скарыстоўваецца. Мне ў гэтай дадзенай сітуацыі вот цікавы адзін момант. Калі прызначылі новага міністра ўнутраных спраў, мы как бы, ну можа быць, не мы-то з вами канкрэтна, но ў такое грамадстве пасля асабліва яго пэўных выступаў пра тое, што трэба вот там неяк змяняць сістэму працы, все гэтыя там планы, нарматывы, там это палачная сістэма, ўсё это адмяняць, і падумалі такі рэфарматар.
Але вот зараз, назіраючы за гэтай сітуацыяй, за судамі над удзельнікамі антыінтэграцыйных акцый і шчыраваннямі міліцыі, якія там пратаколы складаюць і працягваюць у пэўных сітуацыях казаць невядома што ў судзе, вот як з той же самай журналісткай Новага часу, якая сцвярджае, што ўвогуле там не было, як у выпадку з Мацкевічам, Амапавец глядзіць у вочы і кажа: я тебе там бачыў, ты вядомая ў пазіцыі чалавек, і гэтак далей. Атрымліваецца, што ад змены кіраўніцтва ў сілавых структурах верыць, што сама сістэма пачне дзейнічаць неяк так па-іншаму у адпаведнасці з законамі і нейкімі чалавечымі і маральнымі прынцыпамі не даводзіцца. Ёсць два моманты. Момант першы, трэба падзяляць выкарыстанне праваахоўнай сістэмы ў якасці рэпрэсіўнага палітычнага інструменту. Тут, безумоўна, ніякіх зменаў не будзе, проста ніякіх не будзе. І выкарыстанне праваахоўнай сістэмы ў якасці, менавіта праваахоўнай сістэмы, то бок па падтрыманню правапарадку, тут сапраўды могуць быць змены, якія перш за ўсё зноў-такі прадыктаваныя палітычнымі чыннікамі, і яны накіраваныя на тое, каб знізіць колькасць раздражняльнікаў для людзей. То бок, калі ты не можаш купіць лаяльнасць людзей, то хаця б прыбяры частку тых рэчаў, тых фактараў, якія людзей раздражняюць. Напрыклад, зараз ідзе гаворка аб рэфармаванні адміністрацыйнага заканадаўства, аб змяншэнні вялікай рэзкай колькасці гэтых артыкулаў, якія падпадаюць пад пакаранне адміністрацыйнага кодексу. Ёсць другі момант. Ёсць асабістая пазіцыя кіраўніка дзяржавы, які стаіць вышэй над законам і над праваахоўнымі структурамі. То бок тое, што, напрыклад, тычыцца там смяротнага пакарання, тое, што тычыцца жорсткасці пакаранняў, звязаных з нелегальным абаротам наркотыкаў, гэта асабістая пазіцыя Александра Лукашенка. То бок ён так лічыць, і пытанне закрыта. І тут уже не важна, хто там начальнік, ці там караеў, ці там караеў. Зразумела. А як быць вот у гэтай сітуацыі? Я разумею, што цяжка нешта прадказаць, тым не менш, вот трапляеш у такую сітуацыю, як дзейнічаць? Ці вот знаёмы нейкі трапляе? Вось гэта самае страшнае, таму што тут няма нейкай схемы і няма, скажем так, механізму, які б мог чалавека абараніць ад гэтай сітуацыі. Тым больш, вось як мы бачым на прыкладзе Чудзенцова, з'яўляецца нехта, аднекуль сцвярджае, што там 15 гадоў таму, а можа 16, а можа 14, адбылося тое, што адбылося, і зноў-такі ёсць твоё слово супраць слова гэтага чалавека, там можна правесці вочную стаўку, можна прайсці праз паліграф, і справа ў любым выпадку яна будзе мець нейкую судовую перспектыву, таму што ёсць такая юрыдычная практыка, якая склалася, а давесці ў дадзеным выпадку сваю невінаватасць, а я зноў-такі хочу падкрэсліць, што по факту невінаватасць па сексуальных злачынствах павінен даводзіць абвінавачваны ці падазраваны, а не, скажем, орган крымінальнага пераследу. Это фактычна немагчыма. Все ж таки, вот, да, атрымліваецца вельмі дзіўная і небяспечная сітуацыя. То есть я хочу кому-нибудь, вот грубо кажучы, нават мы не гаворым пра методыку ці метад уздзеяння ўлады на апанентаў, а просто хто-то захацеў, сусед, адпомсціць суседу, нагаварыў на яго, ці падгаварыў каго-нибудь, каб вот так вот абгаварылі чалавека, і ўсё, і не трэба нічога даказваць. Ён мяне згвалтаваў, а ты зараз вот даказваеш, што гэта не было? Гэта зноў-такі, я паўтаруся, што ёсць тыя следчыя дзеянні, якія звычайна ў гэтых сітуацыях праводзяцца, калі, напрыклад, гаворка ідзе аб падзеях, што мелі там шмат гадоў таму мелі месца. Адзін з іх, напрыклад, паліграф. Лічыцца, што гэта вельмі высокадакладны сродак пацвярджэння таго, ці кажа чалавек праўду, ці ён падмануе. Але, па-першае, паліграф таксама можна абмануць. А па-другое, там шмат што залежыць ад псіхалагічнага і нават фізічнага стану чалавека, які зараз праходзіць гэтую працэдуру ў дадзены момант. Калі ён, напрыклад, не спаў дзень, ноч, калі ён, напрыклад, у стане стомленасці, то паліграф можа паказаць, што ён падмануе. А гэта будзе дастаткова, каб перадаць справу ў суд, то бок кінуць чалавека на трое сутак, умоўна кажучы, ў камеру, не даваць яму спаць праз паліграф.
Ну, у любом выпадку, что мы маем? Вот я читаю, что, скажем, кампания по сбору сродкаў, каб там оплатить адвоката Чудзенцова, яна была на платформе краундфандингавай Мола-Мола одной з самых паспяховых, ну вот до того, як пачалася Buy Help кампанія. Шмат людзей, нягледзячы на, вот, як мы сказали, такую вельмі амбівалентную, да, двусэнсоўную такую асобу Чудзенцова адгукнуліся, вот, каб дапамагчы, але пасля з'яўлення інфармацыі па гэтым артыкуле ўжо нават хто і думаў, ну быў радна, там было раней у чалавека гэта, але зараз у такой сітуацыі трэба дапамагчы, і зараз сядзе падумае, да вот такому дапамагаць. Сапраўды, гэта таксама і інструмент расколу незалежнага грамадства, інструмент дэзарыентацыі людзей і падрыву іхняй салідарнасці. Бо ў сітуацыі, калі, скажем, у часткі, значнай часткі беларускага грамадства няма свайго палітычнага прадстаўніцтва, няма свайго ўладнага прадстаўніцтва, улада не ўлічвае ягоныя інтарэсы і патрэбы, менавіта салідарнасць яно выступае дзейным інструментам і ўзаемнай падтрымкі, і ўплыву на ўлады таксама, таму што калі яны бачаць, што шмат людзей падтрымліваюць нейкую ідэю, зноў-такі мы вяртаемся до таго, што я казаў, што ну, трэба нейкія раздражняльнікі ўбіраць. І вось гэта спроба, адным з раздражняльнікаў з'яўляецца якраз такі салідарнасць масавая людзей. І я думаю, што калі б, напрыклад, Чудзенцоў не быў такой вядомай асобай, ён не быў затрыманы менавіта ў сувязі з нейкай сваёй грамадска-палітычнай пазіцыі, а просто там, ну, малавядомым чалавекам, і не было б такога розгаласу па гэтай справе, такой хвалі салідарнасці, ну, не з'явілася б гэтая гісторыя з згвалтаваннем. 15 гадоў прайшло, і нават я не магу сказаць, было ці не было, ніхто не можа гэта сказаць. Але 15 гадоў чалавек маўчаў, і ён ніяк жыў з гэтым. А зараз што, не магу маўчаць? Ну, не ведаю. Ну да, зараз это модна, не магу маўчаць, і там вот... Міту? Ўсё ж таки ты гаворыш про тое, што вот два вельмі падобных выпадка, бацюшка са свастікай, зараз Чудзенцоў, абодва такія... амбівалентныя, з такім пэўным негатыўным бэкграундам за плячыма. Што павінна здарыцца, каб ты альбо пацвердзіўся ў сваіх вот перасцярогах, альбо адкінуў іх, сказаў, што ну вот перастрахаваўся, ці там канспіралогіі надаў? Калі працэс над Чудзенцовым будзе адкрытым, як па справе аб згвалтаванні, так і па справе аб наркатычнаму артыкулу, і мы пабачым, што там ёсць у справе, наколькі гэтыя доказы, скажем так, яны пераканаўшыя, наколькі не, вось тады можна рабіць нейкія высновы. Зараз зноў-такі ствараецца такое ўражанне, што ўлада хацела бы, ў прынцыпе, вывесці гэтую тэму з поля грамадскай увагі, каб здзейсніць, скажем, вось, каб гэта судовае разбіральніцтва яно прайшло па-за увагай людзей, па-за увагай грамадства, ну і адпаведна там нейкія касякі юрыдычныя ці нейкую непераканаўчасць сваёй базы доказаў можна было прыкрыць. І вось якраз такі адзін з метадаў, акрамя расколу салідарнасці людзей, акрамя дыскрэдытацыі чалавека, акрамя дыскрэдытацыі таго ж нехты ці некста, як правильно? Нехты. Нехты. Гэта таксама і забяспечыць, ну, комфортнае для сабе судовае разбіральніцтва без прыцягнення дадатковай увагі з боку людзей, каб яно просто было закрытым. Ну, закрытым цалкам у тым сэнсе, што каб людзі не пабачылі ніякіх матэрыялаў, не паслухалі доказаў там пракурора ці адваката, таму што пацярпелага ж можна не паказваць. Ён можа быць там з-за дзвярэй. Ну, ёсць меры абароны і бяспекі, якія прымаюцца. Была ж гісторыя з Дашкевічам, то справа Дашкевіча 2010 года, так, калі там таксама, здаецца, з некім яны пабіліся, але потым там ім інкрымінавалі, што гэта яны напалі, і, маўляў, каб забяспечыць бяспеку вось гэтых так званых пацярпелых, іх недзе там прыхавалі, іхныя дадзеныя не разгалошваліся. А ёсць такі варыянт, але ёсць варыянт і
цалкам закрытага судового паседжання, тому што згодна з 23-м артыкулам крымінальна-працэсуальнага кодексу, то бок так у нас галоснасць правасуддзя, але ў некаторых выпадках дапускаецца па рашэнню суда полностью закрытае судовое паседжанне, калі абвяшчаецца толькі рэзалютыўная частка прысуду. То бок вінаваты, такая-то мера пакарання, кропка, і нічога больш. Дзякуй вялікі, ну будзем спадзявацца, што перасцярогі Андрэя Паротнікава можа быць заўчасныя і сапраўды гэта не адпрацоўка метадаў змагання з апанентамі. Ну і будзем сачыць за працягам справы Чудзянцова. Дзякуй вялікі, Андрэй Паротнікаў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё, яе прамовы.